У Євангелії паводле Матвея, раздел 25, верши 24-30, записано оповядання чи притча Ісуса Христа. Калі ласка. Падышоў і той, што атрымаў 1 талянт, і сказаў: «Гаспадар, я ведаў цябе, што ты чалавек жорсткі, жнеш, дзе не сеяў, і збіраеш, дзе не рассыпаў. І, пабаяўшыся, пайшоў і схаваў талянт твой у зямлі. Вось табе тваё». Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ: «Ліхі раб і гультай! Ты ведаў, што я жну, дзе не сеяў, і збіраю, дзе не рассыпаў. Таму трэба было табе аддаць серабро маё гандлярам, і я, прыйшоўшы, атрымаў бы маё з прыбыткам. Дык вось, вазьмеце ў яго талянт і дайце таму, хто мае 10 талянтаў, бо кожнаму, хто мае, дасца і памножыцца, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. А нягоднага раба выкіньце ў цемру вонкавую. Там будзе плач і скрыгат зубоў». Сказаўшы гэта, усклікнуў: «Хто мае вушы, каб чуць, няхай чуе». Усе, нават не хрысціяне, добра ведаюць прыпавесць Ісуса Хрыста пра талянты ці духоўныя дары. З прамоўленага Господам ды запісанага евангелістамі мы ведаем, што прычынай адбірання духоўных дароў у няўдалых ды перадачы іх болей паспяховым Божым супрацоўнікам ёсць нявернасць ды духоўная лянота няўдалец, іх нежаданне працаваць у супольнасці з Господам над сваім духоўным развіццём ды ўзрастаннем духоўных дароў ці талянтаў, любоў не да Божага, да святога, а да ліхога ці да свету гэтага. Гэтыя 3 прычыны, іх можа быць і іншая колькасць, я праілюструю 3 прыкладамі з Божага Слова. Першы прыклад. Ілій. Былы святар у Ізраілі, які адказваў за богаслужэнне, за скінію. Але ягонае служэнне было скампраметавана абсалютна нягодным ладам жыцця ягоных 2 сыноў. Нехта з сучаснікаў можа адказаць на гэта: а пры чым тут сыны? Пры чым тут дзеці? Але паслухайце, як сур'ёзна ставіцца да нашага служэння Господ. «І прыйшоў Гасподзь, і стаў, і паклікаў, як таго і другога разу: Самуіле, Самуіле! І сказаў Самуіл: Кажы, Господзе, бо чуе раб твой. І сказаў Гасподзь Самуілу: Вось я учыню дзею в Ізраілі, пра якую, калі хто пачуе, дык у таго зазвініць у вушах. У той дзень я ўчыню над Ізраілем усё тое, што я казаў пра дом ягоны. І я пачну і закончу. Я абвясціў яму, што я пакараю дом яго навекі за тую віну, што ён ведаў, як сыны ягоныя ліхадзейнічаюць, і не цугляў іх. І таму прысягаю дому Ілія, што віна дома Іліевага не загладзіцца ні ахвярамі, ні прынашэннямі хлебнымі павек». Першая кніга Царстваў, раздзел 3, вершы 10-14. Хачу звярнуць вашу ўвагу на вершы 13-14. «Я пакараю дом яго навекі за той віну, што ён ведаў, як сыны ягоныя ліхадзейнічаюць, і не цугляў іх. І таму прысягаю дому Ілія, што віна дома Іліевага не загладзіцца ні ахвярамі, ні прынашэннямі хлебнымі павек». Гэтае рашэнне аб пазбаўленні Ілія Божага дара святарства было даведзена апошняму праз прарока Самуіла. Нехта можа сказаць: так яму гэтаму Ілію трэба.
хай ягоны род папакутуе з-за такіх нягодных паводзін. Так то яно так. Але каб жа толькі Ілій, ды ягоны род быў пакараны за нягоднае служэнне, за нявернасць Господу. Дык жа ўвесь Ізраіль пацярпеў за нявернага служыцеля. Калі ласка, нявестка ягоная, жонка Фінеасава, была цяжарная, і ўжо блізіліся роды. Калі пачула яна вестку пра ўзяцце каўчэга Божага і пра смерць свёкра свайго і мужа свайго, дык упала на калені і нарадзіла, бо падступіліся да яе болі яе. І калі памірала яна, дык жанчыны, якія стаялі каля яе, казалі: «Не бойся, ты нарадзіла сына». Але яна не адказвала і не зважала, і назвала дзіця Іхавод, няслава, сказаўшы: «Адышла слава ад Ізраіля» з узяццем каўчэга Божага і смерцю свёкра яе і мужа яе. Яна сказала: «Адышла слава ад Ізраіля, бо ўзяты каўчэг Божий». Першая кніга Царстваў, раздзел 4, вершы 19-22. Далей, другі прыклад. Саламон, былы цар Ізраіля, мудрэц, працаваў на пасадзе цара 40 гадоў. Пры ягоным цараванні быў узведзены Божы храм у Іерусаліме. Гэта ўсё, як кажуць, актывы ці станоўчыя вынікі дзейнасці ці жыцця Саламона. Але калі мы возьмем Божае Слова, у час старасці Саламона жонкі яго схілілі сэрца ягонае да іншых багоў, і сэрца ягонае не было цалкам адданае Господу Богу свайму, як сэрца Давіда, бацькі ягонага. То ўбачым, што Саламон пад канец свайго зямнога жыцця фактычна адышоў ад веры ў адзінага Господа і ўкінуўся ў паганства. І што, думаеце, Бог пашкадаваў яго з-за ягоных шматлікіх заслугаў? Зусім нязначна. Калі ласка, можаце яшчэ раз прыпомніць, як быў пазбаўлены род Саламона Божых дароў. І разгневаўся Господь на Саламона за тое, што ён ухіліў сэрца сваё ад Господа Бога Ізраілевага, які 2 разы з'яўляўся яму, і наказаў яму, каб ён не ішоў за іншымі багамі. Але ён не выканаў таго, што наказаў яму Господь. І сказаў Господь Саламону: «За тое, што так у цябе робіцца, і ты не захаваў запавету майго і пастановаў маіх, якія я наказаў табе, я адбяру ад цябе царства і дам яго рабу твайму. Але ў дні твае я не зраблю гэтага дзеля Давіда, бацькі твайго. З рукі сына твайго адбяру яго. І не ўсё царства адбяру, а адно калена дам сыну твайму дзеля Давіда, раба майго, і дзеля Іерусаліма, які я выбраў». Трэцяя кніга Царства, раздзел 11, вершы 9-13. Далейшая доля Ізраіля за такіх паводзін ды жыцця Саламона, разбурэнне храма, акупацыя, рассеянне, добра ўсім вядомая. Магчыма, што нехта можа запярэчыць: прычым тут талянты, прычым тут духоўныя дары ад Бога? Мовляў, улада над іншымі людзьмі, выкананне функцый цара, прэзідэнта не ёсць духоўным дарам, па-першае. А па-другое, маўляў, гэта сам Саламон быў такі здольны, мудры, ды здатны ад прыроды. Катэгарычна не згодны з такой пазіцыяй, бо перакананы з Божага Слова, што пасада кіраўніка краіны, тым болей такой краіны, як Ізраіль, ёсць выключна Божым дарам. І ўлада над людзьмі абмежаваная, безумоўна, Божымі прынцыпамі, Божым суверэнітэтам, ёсць Божым дарам. І, як бачым, прычынамі пазбаўлення Саламона гэтага дара сталіся нявернасць, невыкананне Божых прыказанняў.
Трэці прыклад. Мы да гэтага моманту разглядалі з вами прыклады са старога запавету. А зараз давайте адгорнем новы запавет і знойдзем там другі ліст апостала Паўла да Цімахвея. Бо Дымас пакінуў мяне, палюбіўшы цяперашняе жыццё, і пайшоў у Фесалоніку. Адзін Лукаш са мною. Так, сябры, вось такая непрыемнасць вялікая здарылася. У каго, вы думаеце, непрыемнасць гэтая адбылася? Так, у Дымаса. Нават не непрыемнасць, а катастрофа ўсяго жыцця. Бо, як ведаем, яшчэ зусім нядаўна спадар Дымас быў супрацоўнікам Паўла. І калі апостол Павел пісаў ліст Халімону, то ён так характарызаваў Дымаса. «Вітаю цябе, Эпафрас, вязень разам са мною дзеля Ісуса Хрыста, Марк, Арыстарх, Дымас, Лукаш, супрацоўнікі мае». Ліст Халімону, раздзел 1, 23-24 вершы. Тут мы бачым імя Дымаса в адным шэрагу з такімі служителями Христовымі, як евангелісты Марк да Лукаш. І раптам Дымас пакінуў мяне. Што ж здарылася? Чаму Дымас папросту пазбавіўся такога вялікага дару Христовага, як служэнне ў царкве? Апостол Павел кажа нам пра прычыну такой жыццёвай катастрофы Дымаса. Ён палюбіў цяперашняе жыццё. Ці калі даслоўна перакласці з расійскай, то ён палюбіў цяперашні век. Гэта значыць, Дымас палюбіў гэты грахоўны свет болей за Господа, за ягоную царкву, за валадарства Божае. Да чаго ўся наша сённяшняя гутарка такая? Да чаго? Справа ў тым, што вельмі часта мы за святамі забываемся, дзеля чаго наогул прыходзіў на зямлю Ісус Христос у целе, ды дзеля чаго Ён дзейнічае зараз тут Духам Сваім Святым. Ісус чакае нашага, твайго, майго адказу на ягоны заклік, на прапанаваны ім для кожнага з нас талянты ці дары духоўныя. І не за пагоркамі той вялікі момант, калі ён, як той гаспадар з прыпавесці пра талянты, прыйдзе да нас зноў і запатрабуе з кожнага з нас справаздачу за дадзеныя дзеля нашага жыцця ды служэння дары. Амін. Слава Христу!